Бо так само лічу, што нашы з вамі размовы яны фіксуюць тыя парушэнні правоў чалавека, тыя касякі, якія дазваляе сабе беларуская ўлада. І вось гэтае дно мы таксама павінны з вамі неяк для гісторыі зафіксаваць. Я кажу пра прысуд нашаму нобелеўскаму лаўрэату. Вось кожная краіна, яна ганарыцца тым, што ў яе ёсць столькі-то нобелеўскіх лаўрэатаў. Кожная, для кожнай краіны нобелеўскі лаўрэат гэта, тое, чым пішаюцца, ганарацца, тое, што вывучаюць у школах, тое, што з'яўляецца нейкім паказнікам інтэлектуальнага развіцця і росквіту краіны. І толькі ў Беларусі, а таксама ў некаторых адмарожаных на ўсю башку рэжымах нобелеўскіх лаўрэатаў, супраць іх узбуджаюць крымінальныя справы, іх выганяюць з краіны, іх судзяць і саджаюць у турму. Пераслед пачалі, вы ведаеце, са Светланы Алексіевіч. Увесь свет абышлі фатаграфіі, калі паслы з еўрапейскіх і іншых краін прыехалі да яе, да хаты, каб стаць жывым шчытом супраць яе арышту. Калі яны заставаліся ў яе кватэры, каб яе чалавека за 70, адзіную ў Беларусі лаўрэатку Нобелеўскай прэміі па літаратуры, не схапілі губопік там ці хто. Гэтыя фота, яны былі ў кожнай газеце кожнай краіны свету. Гэта была такая слава, як Беларусь, яна вось адносіцца да свайго нобелеўскага лаўрэата. Адзінага, падкрэсліваю, не тое, што там іх у нас колькі хош, адзінага нобелеўскага лаўрэата па літаратуры. І Алексіевіч з'ехала, і Лукашэнка ёй пагражаў і пагражае, што калі яна прыедзе, ён яе пасадзіць. За што? Яна што, забіла кагосьці? Яна там, не ведаю, наркотікамі нейкімі таргавала. За што? За пазіцыю, бо Светлана Алексіевічна падтрымала народ, яна падтрымала беларусаў, яна падтрымала сумленныя выбары, яна падтрымала дэмакратызацыю і сапраўды падтрымала Светлану Ціхановскую. І вось гэта яе галоўная, галоўны крымінальны праступак. Добра. Яшчэ адзін нобелеўскі лаўрэат. На гэты раз нобелеўскі лаўрэат прэміі міру, адной з самых прэстыжных, самых такіх ганаровых прэмій у свеце. Нобелеўская прэмія міру. Яе атрымлівалі прэзідэнты, там, не ведаю, Абама, Гарбачоў, яшчэ хтосьці, атрымлівалі лідары свету, і атрымаў наш Алесь Беляцкі, сапраўды легенда праваабарончага руху, чалавек, які столькі добрага зрабіў для беларусаў, якіх там рэпрэсавалі, якіх кідалі ў турмы, правы якіх парушаліся, ён зрабіў праваабарончы цэнтр «Вясна», які стаў знаменіты ўсім свеце. Добра, далі нобелеўскую прэмію. Ну, не любіш ты «Вясну», не любіш ты Бяляцкага. Як можна нобелеўскага лаўрэата саджаць у турму на 10 гадоў? Вось суд выносіць вырак, прысуд. 10 гадоў Алесю Беляцкаму. Суддзя нейкая Марына Запаснік. Ужо стала часткай гісторыі Беларусі.
будзе ў падручніках, я абяцаю. Марына Запаснік. За праваабарончую дзейнасць яна выносіць прысуды. Бяляцкаму 10 гадоў, 10 гадоў. Бяляцкі не малады чалавек. Намесніку старшыні вясны Стэфановічу 9 гадоў. Каардынатару кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары Лапковічу 7 гадоў. Праваабаронцу вясны Салаўёў 8 гадоў. Завочна. Спагнаць з Бяляцкага і ўсіх астатніх грошы, куды ж без грошай, у памеры 752 438 рублёў, 62 капейкі, вось 62 капейкі, гэта вельмі важна, каб 62 капейкі не забыў Бяляцкі заплаціць, якую яны нібыта здабылі злачынным шляхам, то есть гэтыя грошы, яны здабылі злачынным шляхам, напэўна, кагосьці забілі і адабралі грошы. Улічваючы таксама штраф агулам, праваабаронцаў хочуць пагнаць 450 тысяч даляраў. Ну, Нобелеўскую прэмію пажадаў займець беларускі рэжым, адабраць у Бяляцка вось кошты Нобелеўскай прэміі. Гэта прыкладна на тое і ёсць, калі яе падзяліць на тры часткі, бо Нобелеўскую прэмію атрымалі тры праваабарончых арганізацыі з Украіны, з Расіі мемарыял і Беларуская вясна і Алесь Бяляцкі. Бо вясна не зарэгістраваная, ну, Алесь Бяляцкі. Ось. Заснавальнік гэтага самага мемарыяла, адзін з заснавальнікаў, Алег Арлоў, назваў гэты вось гэты вырак праявай фашызму. Праявай фашызму. Ну, я не ведаю пра фашызм, мабыць, так і ёсць, але ну тое, што гэта бязглуздзіца, гэта тое, што ну сапраўды прыніжвае ўсіх беларусаў, так і ёсць. І вы ведаеце, каб не пусціць на гэты суд, на абвяшчэнне прысуду журналістаў, дыпламатаў, якія, зразумела, жадалі прыйсці, а таксама родзічаў, сваякоў Бяляцкага, Стэфановіча і іншых, прыгналі студэнтаў. Ось гэтыя студэнты, хай таксама іх лица застануцца ў гісторыі. Пасадзілі, каб яны занялі месцы, каб толькі людзі, якім сапраўды гэта важна, не смаглі патрапіць у залу суда. Ну гэта нармальна? Гэта нармальная краіна з нармальнай судебнай праваахоўнай сістэмай? Яны будуць нешта казаць пра закон? Фантастыка. Што магу сказаць? Фантастыка. Таму вось мне здаецца, што гэта прысуд усёй сістэме, гэта прысуд грамадству таксама, дзяржаве, рэжыму, бо калі вось такое адношэнне да Нобелеўскага лаўрэата, да чалавека, які сваё жыццё усю сваю працу накіраваў на падтрымку і дапамогу людзям, ну, гэта дыягназ. Вось, што я хацеў вам сказаць, і хачу, каб гэта засталося ў гісторыі, бо, ну, гісторыя ўсё расставіць па сваім месцам. Гэта зойме час, гэта будзе нелёгкі працэс. Але, ну, Украіна дабудзе гэтую перамогу, нашы ваяры дабудуць гэтую перамогу, зменіцца рэжым у Расіі, зменіцца ў Беларусі, потым будуць перагляджаны все выракі, зменена судовая сістэма, і, зразумела, тыя, хто зараз лічаць сябе уладай, яны таксама будуць адпавядаць па поўнай.
Што мне у гэтым сэнсе прыкольна, тое, што яны самі ўвялі смяротны прысуд для чыноўнікаў. Самі. За там здраду дзяржаве і так далей, яны самі ўвялі смяротны прыгавор, прысуд, смяротную кару для чыноўнікаў. І гэта вельмі добра. Бо мне здаецца, і зразумела, патрэбна адмяніць, але спачатку ўсіх тых, хто нашу краіну ператварыў у вось гэтае пекла, у канцэнтрацыйны лагер, табар, вось імі трэба па гэтым жа законам і абысціся. Вось. Пишите, что вы думаете про присуд Нобелевскому лауреату, ваше отчувание, а от меня персонально подтримка Олесю Беляцкому и правоборонцам весны. Хай все будет добро. У них хай хопить, самое главное хопить здоровье, как дочакаться, коли справедливость вернется у просторы Беларуси.